Ці было ў цябе адчуванне, што ты адзін проці ўсіх. Жывеш в атачэнні, што цябе не разумее. Сям'я, краіна, свет. І ты ідзеш, змагаючы ўсё ліха на сваёй дарозе. Аднак ледзь даючы раду, ледзь трымаючыся. Ніхто не верыць у цябе, а многія зневажаюць. Зневажаюць твае пачуцці, твае мары, твае перакананні. Але ты не адмаўляешся, ты церпіш, ды ідзеш далей. Часам ты стракаеш людзіну, што разбівае твоё сэрца, але ты церпіш гэта, бо разумееш, што то пустое, і людзіна тая пустая не для цябе. І гэта паўтараецца. Але аднойчы ты стракаеш людзіну, што запраўды дбае пра цябе, а ты яе запраўды любіш, запраўды кахаеш упершыню. І цяпер ты баішся страціць яе. Баішся, што сэрца будзе зноўку разбітае, і гэтым разам яно не вытрымае. І ты маеш рэпутацыю забаўнага чалавека, што заўжды жартуе, нібы не мае маркоты, цешыць штодня аўдыторыю на 1000 людзей, але ўнутры, па праўдзе, ты няшчасны. Унутры ўсё даўно змёрзла, здранцвела, зчарнела. І кажучы, усё будзе добра, ты ўжо сам не верыш у гэта, але не схіляешся. Пакуль. І ты ўжо не ведаеш, што будзе потым, і ці варта ісці далей, але ідзеш. Дзеля тае людзіны, дзеля астатніх, дзеля забранага краю. І жывеш з думкаю, што калі ты можаш кагосьці пашчасціць, то жывеш не дарма, але сам няшчасны. І ты баішся.